У аграгарадку Махава Магілёўскага района адрадзілі старадаўні вясковы абрад уваходзіны. Удзельнікі самадзейнага ансамбля народнай песні «Рэчанька» Махаўскага сельскага культурна-спартыўнага цэнтра аднавілі і правялі уваходзіны ў доме Зінаіды Блінковай. У Махаве лічаць, што старадаўнія абрады – гэта і гістарычная памяць для нашчадкаў, і магчымасць добрых зносінаў з аднавяскоўцамі. С добрым настроем и веселыми спевами жыхары аграгарадка Махава идут святкавать уваходзіны. Менавіта так тут называют свято новоселля. Завадатарам адраджэння старадаўніх абраду стал мясцовы культурно-спартыўны центр и самодзейны коллектив «Рэчанька». Вясна у вёсцы, час обновления. Уваходзіны – это приносит счастье в дом, радость, улыбки, смех. Выходит такой обряд, все по-новому, новое, новое в жизни. Головные герои обраду – это, конечно, доброзычливые, веселые и щедрые гости. Спочатку повинны прийти батьки, заслать стол обрусом, покласть хлеб, соль и гроши. На каждый угол стола кладу гроши, чтобы житё ваше было завсёды хорошим. Сяляне лічаць, што абрадам ёсць месца ў сучаснасці як гістарычнай памяці народа і як частцы беларускай нацыянальнай культуры. Мы должны принести это себе, нашим детям, ну и чтобы эти истории, эти исторические данные просто-напросто не забылись. А мне кажется, что сколько бы лет ни прошло, не так уж сильно мы изменились, а внутри остались теми же, что и были. Поэтому связь с корнями терять ни в коем случае нельзя. Але уваходзіны гэта яшчэ і спосаб жыць весела, нягледзячы ні на якія перашкоды абставіны. Абрад напоўнены гумарам. Лепшы падарунак – гэта жывы гадзіннік. Бо гаспадарку весці, не лапці плесці. У гаспадаркі як павядзецца, дык і пятух знясецца. А вось ён што-то тут і здзела ўже. Во, я. А далей сялянкі ставяць на стол традыцыйныя стравы. Святочную вячэру заўсёды збіралі талакой. Што ў каго ёсць смачнае? Да бліноў масла, каб любоў не згасла. На стол грыбочкі, каб былі сыны і дочкі. А брат уваходзіны – смачнае свята. Очень смачнае. Мы ж столька доўга гатовіліся к яму. Усё, хто што сумелі, падрыхтавалі. Махаўскія жанчыны, удзельніцы ансамбля «Рэчанька» і клуба пенсіянерак «Залаты ўзрост» лічаць старыя абрады спосабам зносіну ў людзей. Галоўная вераць яны – гэта быць разам і зусім справляцца. Потому что они самые активные, самые жизнерадостные, самые веселые, самые лучшие люди, наверное, на земле. А далей і танцы, і спевы, і добрае застолье. Побач са сваімі бацькамі, дзеці, якім спадабаліся ўваходзіны. Желаем всех хорошего. Илона Иванова, Юра Уласцов, новини региона.